Для Ольги Кузнецовой здача крыві ўжо звыклая справа. Як прызнаецца жанчына, упершыню адважылася на гэта яшчэ 4 гады таму. І ні кроплі не шкадуе. За яе плячыма больш за 15 забораў крыві. Для Ольги гэта грамадзянскі абавязак. Я сдаю кровь людям, которые нуждаются в моей крови. Поэтому я сдаю раз в 2,5 месяца кровь. Соблюдаю диету, все остальное. Сярод удзельнікаў акцыі таксама дэпутаты, члены Совета Рэспублікі, супрацоўнікі і валанцёры Чырвонага крыжа. Изначально порыв души, а теперь уже на постоянной основе считаю это правильным решением и всегда говорю, присоединяйтесь. Медицинские работники, как никто другой, знают, насколько это бывает ургентно, срочно, да, необходимо. Поэтому запасы должны быть определенные. И знаете, любовь к жизни у каждого медицинского работника и любовь к людям, она, конечно, дает вот эту потребность чем-то помочь. Донором можа стаць кожны. Для гэтага неабходна сабраць пакет дакументаў, уключаючы выпіску з паліклінікі, пашпарт і флюараграфію. На месцы ў лабараторыі праводзяцца папярэднія даследаванні на адсутнасць супрацьпаказанняў. Аб'ём адной данацыі каля 450 мл. Наша задача все больше и больше с каждым годом привлекать в ряды доноров. Сегодня нельзя не отметить патриотизм через сдачу крови, потому что это кровь наша белорусская и жизнь наших белорусских людей. И мы видим сегодня на сдаче крови много молодых людей, патриотов нашей Родины, которые тоже вливаются в ряды доноров и также будут это делать ежегодно. Забор крыві арганізуе абласны цэнтр трансфузіалогіі. Тут нарыхтоўваюць карысныя для хворых кампоненты – эрытрацыты, плазму и тромбоциты. В Гомельском областном центре трансфузиологии более 20 тысяч донаций крови в год. Каждая донация у нас используется для переливания, как минимум 2 человек. Эритроциты у нас в течение 42 дней переливаются. Плазма у нас хранится 6 месяцев. Затем идет лечебное учреждение. Дзякуючы донарству у кожнага ёсць магчымасць зрабіць сацыяльна значны ўчынак і дапамагчы людзям са смяротнымі захворваннямі. У крыві маюць патрэбу пацыенты з анкалогіяй, гемафіліяй і хірургічнай паталогіяй. Владислава Голобокіна, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».